На Беларусі налічваецца да 11 тысяч азёр і 20 тысяч рэк і ручайкоў. Асаблівай вядомасцю і маляўнічасцю вылучаюцца сярод іх Браслаўскія азёры. Браслаўскія азёры размешчаны на тэрыторыі Браслаўскага раёна Віцебскай вобласці Беларусі. Прыродныя багацці гэтых месцаў па праву лічацца аднымі з самых выдатных не толькі ў Віцебскай вобласці, але і ва ўсёй Беларусі. Браслаўскія азёры – гэта група з некалькіх дзесяткаў буйных азёр і яшчэ сотняў невялікіх азёр. Браслаўскія азёры моцна адрозніваюцца паміж сабою па форме, плошчы, глыбіні, складзе і празрыстасці вады, разнастайнасці флоры і фауны. Агульная плошча Браслаўскіх азёр складае каля 130 квадратных кіламетраў. У глыбіню некаторыя з Браслаўскіх азёр дасягаюць 40 метраў. Самае вялікае па плошчы возера – гэта возера Дрывяты. Яго плошча складае 36 квадратных кіламетраў. На берагах Браслаўскіх азёр размешчаны сам горад Браслаў і яшчэ некалькі буйных паселішчаў. Але па большай частцы Браслаўскія азёры акружаныя унікальнай некранутай прыродай. Дзякуючы наяўнасці розных экасістэм, такіх як лясы, азёры, лугі і балоты, жывёльны і раслінны свет нацыянальнага парку Браслаўскія азёры вельмі багаты. Тэрыторыю парка насяляе мноства відаў буйных млекакормячых і самых розных птушак. У азёрах водзяцца шматлікія віды рыб. Флора і фауна Браслаўскага краю адрозніваецца не толькі сваім багаццем, але часам і унікальнасцю. Многія віды мясцовых жывёлаў, птушак і рыб унесены ў чырвоную кнігу Беларусі. У большасці Браслаўскіх азёр вельмі складаная форма і зрэзаная берагавая лінія. Акрамя таго, на мясцовых азёрах маецца вельмі шмат выспаў, прычым на адной з іх маецца нават уласнае ўнутранае возера. На некаторых з гэтых выспаў у сярэднявеччы былі пабудаваныя замкі і іншыя ваенныя ўмацаванні. А на адной з такіх выспаў аж да 19 стагоддзя існаваў таксама кляштар. Нацыянальны парк Браслаўскія азёры багаты таксама на славутасці, выбітнасці, архітэктурныя і археалагічныя помнікі, якія захаваліся і да нашых дзён. Пры гэтым, калі казаць пра тыя славутасці, якія размешчаны непасрэдна на берагах асноўнай групы Браслаўскіх азёр, то ў першую чаргу трэба згадаць касцёл, царкву, манастыр, радавую гістарычную забудову і старажытнае замчышча самога Браслава, а таксама гарадзішча Маскавічы і касцёл у вёсцы Слабодка. Калі ж казаць пра тыя славутасці, якія размешчаны трохі ў баку ад асноўнай групы Браслаўскіх азёр, у межах 15 кіламетраў ад горада Браслаў, то асобнага згадвання заслугоўваюць таксама палац, касцёл і радавая гістарычная забудова ў вёсцы Опса, касцёл у вёсцы Мілюнцы, касцёл і царква ў вёсцы Іказень і капліца ў вёсцы Ахрэмаўцы. Ну і нарэшце, калі казаць пра ўсю тэрыторыю нацыянальнага парка Браслаўскія азёры і яшчэ больш шырокія ваколіцы, то спіс архітэктурных помнікаў, славутасцяў і выбітнасцяў гэтых месцаў, на шчасце, будзе вельмі доўгім. Непаўторная прыгажосць унікальнай некранутай прыроды, упрыгожаная цікавымі архітэктурнымі помнікамі і славутасцямі, а таксама магчымасць выдатна адпачыць ля вады, парыбачыць або папаляваць, робіць Браслаўскі край адным з асноўных турыстычных напрамкаў у Беларусі. Турыстычная інфраструктура нацыянальнага парка Браслаўскія азёры уключае ў сябе мноства аб'ектаў. Так, напрыклад, тут у вялікай колькасці маюцца розныя па велічыні і ўзроўню абслугоўвання базы адпачынку, гасцініцы, гасцявыя дамы і абсталяваныя турыстычныя стаянкі. Прадуманыя веласіпедныя і пешаходныя маршруты, прытрымліванне якіх дазволіць ацаніць усю прыгажосць мясцовай прыроды, пункты пракату турыстычнага, рыбалоўнага і паляўнічага рыштунку, лодак і катамаранаў, абсталяваныя пляжы, альтанкі і шматлікія аграсядзібы. У нацыянальным парку Браслаўскія азёры арганізоўваюцца таксама спецыяльныя туры для паляўнічых і рыбаловаў. Асобна варта згадаць такі турыстычны аб'ект, як гара Маяк. Гара Маяк лічыцца найлепшай агляднай кропкай для турыстаў у гэтых месцах. Акрамя таго, трэба адзначыць, што ў горадзе Браславе маецца таксама ўся неабходная базавая інфраструктура. Тут маюцца банкі, пошта, крамы рознага профілю, кафэ, рэстараны, спартыўныя пляцоўкі, аб'екты аўтамабільнага сервісу,
аўтамыйні, аўтазаправачныя станцыі, а таксама іншыя аб'екты, якія могуць спатрэбіцца турыстам і падарожнікам. Дзякуючы ўсяму гэтаму, Браслаўскія азёры сталі вельмі папулярным месцам адпачынку для шматлікіх турыстаў і падарожнікаў, якія прыязджаюць сюды не толькі з Беларусі, але і з многіх іншых краін.